Дзень добры, панове! Ішоў я ішоў і дайшоў да вёскі Будслаў, што знаходзіцца ў Мядзельскім раёне Мінскай вобласці Рэспубліцы Беларусь. Будслаў. Гэтую мілагучную назову вёска атрымала толькі ў 18 стагоддзі, а раней назвалася проста Буда. Не Хара Крышна і не Хара Рама, ну, не ў гонар Буды, заснавальніка аднаго з сусветных рэлігій, а ў гонар звычайнага намёту шалашу, які па-беларуску так і гучыць Буда. Ну што, паглядзім? Ну, што тут цікавага? Калісьці, вось тут навакол былі драмучыя непралазныя пушчы. І вось аднойчы, недзе так у гадку 1504 цішыню парушыў стук сякеры. Не, панове, гэта былі не мясцовыя хлопцы-лесарубы, гэта былі 4 манахі-бернардынцы з Віленскага манастыра. І ў аднаго з іх была торбачка, у якой ляжаў скрутак з пячаткай вялікакняжацкаю пагоняю. Вось што ў ім было сказана. Вялікі князь Александр дорыць Віленскаму кляштару бернардынцаў кавалак зямлі для рэчкі Сервіч з дазволам на вырубку лесу і сплаву яго ў Вільню. Ну і натуральна, што перад тым, як распачаць свой лесаапрацоўчы бізнес, манахі пабудавалі тут капліцу, якая па сваіх формах вельмі нагадвала звычайны будан. Адсюль і назова Буда. Дарэчы, гэта была першая будыніна ў гэтых вось мясцінах. У хуткім часе у Буду пачалі прыходзіць іншыя манахі-бернардзінцы. Іх рабілася ўсё больш, больш, і маленькая каплічка не магла змясціць усіх жадаючых. І тады было вырашана пабудаваць драўляны касцёл побач з маленькаю каплічкай. І вось, менавіта ў той час, калі будаваўся касцёл, у Будзе здарыўся сапраўдны, ні з чым не параўнальны цуд. Гэта адбылося 2 ліпеня 1588 года. Скончыўся 2-тыднёвы пост. Манахі адслужылі ранішнюю малітву. І ў той самы момант, калі было сказана апошняе слова «Амен», над касцёлам з'явілася воблака. На ім сядзела Дзева Марыя з дзіцём Іісусам на руках. Побач кружылі анёлы, а з неба чуўся голас: «З гэтага часу вам назаўсёды будзе дадзена маё заступніцтва і слава, а таксама заступніцтва Бога нашага і Сына майго. А гэтае месца я выбрала сталым прытулкам для грэшнікаў». Вестка аб гэтай з'яве абляцела не толькі ўсё Вялікае княжаства Літоўскае, а нават і Еўропу, і дайшла аж да Ватыкану. І тады ў Буду пацягнуліся пілігрымы, манахі, грэшнікі, жабракі, магнаты і ўсе, хто справаю, хто малітваю, хто грашыма спрабаваў замаліць свае грахі. Буда стала слаўнаю і атрымала назову Будслаў. І цяпер амаль ужо 400 гадоў 2 ліпеня сюды з'язджаюцца паломнікі з усяго свету. Жыў-быў калісьці на белым свеце мінскі ваявода Ян Пац. З дзяцінства ён быў ахрышчаны ў пратэстанцтва, а калі ён вырас і яму споўнілася 50 гадоў, то ён вырашыў перагледзець свае хрысціянскія погляды і стаў каталіком. Ды такім шчырым, што адправіўся паломнікам у Рым, і там ён сустрэўся з папай рымскім Кліменціем VIII. Кліменцій VIII настолькі быў узрушаны сваім новым вернікам, яго шчырасцю, яго адданасцю,
што падараваў яму ікону, абраз Маці Божай, які быў напісаны алеем на палатне. Ян Пац ніколі не развітваўся з іконаю, а калі адчуў сваю апошнюю хвіліну, то паклікаў да сябе свайго капелана Ісаака Салакая і сказаў яму: «Вазьмі вось гэтую ікону і астаў яе там, дзе падкажа тваё сэрца». І памёр. Ісаак Салакай увесь час вазіў ікону з сабою, а аднойчы ён наведаў Буцлаўскі касцёл і быў настолькі ўзрушаны набажэнствам, што разгарнуў ікону і падараваў касцёлу, аддаў яе бернардынцам. І з тых часоў, вось ужо амаль 400 гадоў, гэта ікона знаходзіцца ў Буцлаўскім касцёле і дорыць вернікам радасць. А вось якую цікавую гісторыю мне распавёў айцец Славамір. Кусташ гэта санктуарія, законнік ордэна бернардзінцаў, якія некалькі гадоў назад вярнуліся назад у Буцлаў. Когда в Буцлаве очутилась икона Матери Божией Буцлавской и начались чудеса, люди приходили, молились, и после чудес свидетельства об исцелениях оставляли в этом деревянном костеле, и стены этого костела были как бы залеплены разными свидетельствами об исцелениях. Когда решили построить кирпичный костел вместо деревянного костела, очень быстро его разбирали. Монахи подошли до настоятеля и кажут ему, что не стоит спешить, потому что будут утеряны эти бесценные свидетельства об исцелениях. А настоятель сказал им так: «Вы не бойтесь, Матерь Божия позаботится сама о новых чудесах». Першы цуд у Буцлаве надарыўся ў 1617 годзе. Маленькі 5гадовы сляпы хлопчык, якога звалі Езафат Тышкевіч, зайшоў у храм і шчыра памаліўся іконе Маці Божай. А праз 3 гадзіны гэты хлопчык пачаў бачыць. Дарэчы, пазней Езафат Тышкевіч стаў знакамітым ксяндзом-кармелітам і ўсіх сваіх хворых вернікаў адпраўляў у Буцлаў. Пра цуды Буцлаўскай Божай Маці у 17 стагоддзі ў Вільні нават выйшла кніжка, якая называлася «Задыяк на зямлі».
калі у Буцлаве з'явілася такая святыня, як абраз Дзевы Марыі, то было вырашана замест драўлянага касцёла пабудаваць цагляны. Грошы на гэта далі магнаты Кішкі і Далмат Ісакоўскія. А архітэктарам быў запрошаны праваслаўны немец Андрусь Крамер. Праз пэўны час стала зразумелым, што і новы касцёл не ўмяшчае ў сабе ўсіх жадаючых. І праз 30 гадоў побач са старым цагляным касцёлам пабудавалі новы касцёл. А стары касцёл так і застаўся да нашых дзён. Праўда, зараз ён называецца капліца Святой Барбары. У гэтай капліцы захаваўся драўляны алтар з тых даўніх часоў, зроблены Пятром Грэмелем. Гэта адзін з першых алтароў у Еўропе, які зроблены ў ілюзорнай перспектыве. Кажуць, што праект гэтага вось касцёла намаляваў тагачасны ігумен айцец Канстантин Пенс. І не дзіва, таму што Канстантин быў сынам знакамітага віленскага дойліда Яна Пенса. А па іншых звестках кажуць, што архітэктарам гэтага касцёла з'яўляецца Іосіф Фантана III. А Іосіф Фантана III быў пабрадзены шлюбам з сястрою Канстантина Пенса. Таму, можа быць, ён і згадзіўся на гэтую вось працу. Цікава, што амаль за 2,5 стагоддзі касцёл не змяніў свайго аблічча. Зараз я знаходжуся ў памяшканні, дзе святар рыхтуецца і апранаецца да святой імшы. Дарэчы, калі б на Беларусі стваралі музей адзення, то ў Буцлаве быў бы самы вялікі музей, таму што тут, у касцёле, знаходзіцца больш 100 асобнікаў святарскага літургічнага адзення. Некаторым з гэтых асобнікаў ужо больш за 300 гадоў. Вось што пра ўсё гэта мне распавяла сястра Карэтас,
што з ордэну назарэтанак. Дарэчы, з лацінскай мовы гэтае імя перакладаецца як «міласэрнасць». У нашай бустаўскай святыні захавалася гістарычнае літургічнае адзенне 16-17 стагоддзя. Самым такім старэйшым адзеннем гэта з'яўляецца гэтае адзенне. А таксама захавалася так знаменітае адзенне слуцкіх паясоў. І таксама гэтае адзенне карыстаецца і ў нашыя часы, і ёсць такая патрэбнасць, якісь урачыстосці. І гэта вельмі карысная рэч. З 19 стагоддзя маёнтак Будслаў стаў прыватным уладаннем паноў аскеркаў. Тады ён складаўся з мястэчка, 4 вёсак, 3 засценкаў ды 1 фальварка. А акрамя знакамітага касцёлу тут існавалі праваслаўная царква, сядзіба з гаспадарчымі будынкамі, пральняю, кузняю і малатарняю. У самім маёнтку выраблялі льняное палатно і цэглу, а яшчэ ў мястэчку былі млын і карчма. І вось у гэтай самай будслаўскай карчме аднойчы сустрэліся 3 манахі: і езуіт, дамініканец і бернардзінец. 3 у адным, у адной карчме. А паколькі час быў позні, то ў карчмара не было нічога, каб пачаставаць манахаў. Але ў гэты момант якраз курачка знесла яечка. Манахі палічылі гэта за дар Божы і пачалі думаць, як жа гэтае яйка раздзяліць на 3 роўныя часткі. І тады бернардынец прапанаваў: хто з нас скажа выслоўе з Бібліі адпаведнае моманту, той і з'есть усю порцыю. Так, згодны. Конечно, так. І вось слова ўзяў і езуіт. Выйдзі з дому твайго. Ён разбіў, аблупіў яйка і толькі хацеў яго з'есці, як слова ўзяў дамініканец. Прими соль мудрости. Толькі дамініканец, пасыпаўшы соллю, паднёс яйка да рота, як слова ўзяў бернардынец. Здзейснілася. І энергічна, выхапіўшы яйка з рук у дамініканца, цяжка, я вам скажу, было 3 манахам раздзяліць на 3 роўныя часткі яйка. Цяжка было карчмару накарміць 3 манахаў. А яшчэ больш за ўсё было цяжэй курачцы, каб дагадзіць і карчмару, і 3 манахам. Усе мы ў дзяцінстве хадзілі ў школку,
у пачатковую, у сярэднюю школку, а хто нават і ў гімназію. Дык вось, вы не поверите, але у Буцлаве ў 1918 годзе існавала беларускамоўная гімназія, дзе вучылася 300 дзетак, а грошы на гэту гімназію выдзяляла дзяржава. І вось калі ў 1919 годзе у Буцлаў прыйшлі палякі, то гэтым панам і падпанкам польскім не спадабалася, што навучанне ў ёй ідзе на беларускай мове, і яны вырашылі закрыць гімназію. Але мясцовыя жыхары з буцлаўскай гміны, амаль 500 чалавек, выступілі супраць гвалтоўнага закрыцця гімназій, і мала таго, яны ў прэсе распачалі кампанію ў сваю падтрымку. Але да гласа народа так ніхто і не прыслухаўся. І цяпер у Буцлаве простая, звычайная сярэдняя школа, але беларускамоўная. Калісьці, шмат гадоў назад, вось тут, па гэтым полі, побач з гэтай студняю, бегала маленькая дзяўчынка, якую звалі Паўлінка, а прозвішча яе было Мядзёлка. І менавіта гэтай Паўліне Мядзёлцы Янка Купала прысвяціў шмат вершаў. Менавіта яна стала прататыпам яго галоўнай гераіні ў п'есе «Паўлінка». І менавіта Паўліне ён дазволіў першай сыграць галоўную ролю на вечарыне ў Петербургу. Упершыню паэт і яго муза сустрэліся не тут, а ў Вільні у 1909 годзе. Але я вам скажу, што Мядзёлцы гэтая сустрэча прынесла вялікае расчараванне, таму што яна марыла ўбачыць перад сабою знакамітага, вялікага паэта, а ўбачыла простага звычайнага хлопца з закручанымі ўгару вусікамі, які павёў з ёй досыць лёгкую гутарку. Яна пакрыўдзілася, надзьмулася і пачала адказваць яму на яго пытанні неяк так зусім неветліва. Ёй у галаву тады нават не прыйшло, што праз пэўны час яны пакахаюць адзін аднаго і застануцца сябрамі на ўсё жыццё. Хадзіў я па Буцлаву, і ногі зноў мяне прывялі да касцёлу бернардынцаў, да малой базылікі. Дарэчы, малая базыліка – гэта як бы рэзідэнцыя папы рымскага. У 1994 годзе папа рымскі Іоанн Павел II надаў касцёлу бернардынцаў тытул малой базылікі. Менавіта тут, у гэтым касцёле, знаходзіцца галоўная святыня усіх каталікоў Беларусі, ікона Божай Маці Буцлаўскай. Пан з тобою, благословенная ты між жанчынамі, благословенный плод лоні твайго Ісуса. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь.
Кожен чалавек, дзе б ён ні быў, ён заўсёды вяртаецца да сваіх каранёў, да сваіх бацькоў, да маці. Бо маці, яна ніколі не кіне, ніколі не здрадзіць, а заўсёды дапаможа у цяжкую хвіліну. Для нас усіх галоўнай маці і апякункай з'яўляецца Маці Божая. І дзякуючы яе апецы, дзякуючы яе бязмернай любові, мы адчуваем сябе утульна і радасна. Вось і я, пабываўшы у Буцлаве, адчуваю сябе шчасліва і радасна. І набраўшыся тут моцы і сілы, мушу рушыць далей у сваё новае падарожжа. Да пабачэння!